У маленстве яе называлі Натка Цімураўка. Яна была адчайная, адважная дзяўчынка-чарцяня і гуляла пераважна ў хлапчуковыя гульні. Яна сумела перадолець адлегласці і перашкоды і здолела захаваць агонь в вачах і прозвішча свайго дзеда венгра. Проста ён аднойчы яе аб гэтым папрасіў. Таму дагэтуль яна Наталія Гайда, прымадона айчыннай аперэты, зіхаткая і незгасная. У праграме «Беларусь як песня». І мы слухаем арыю Эрнесціны з аперэты Жака Афенбаха «Званная вячэра з італьянцамі» з фондаў Белтэлерадыёкампаніі. Я снова здесь, в родном Лионе, опять могу вести дневник, оставив в скучном пансионе тоскливый груз учебных книг. И все, о чем не раз мечтала, теперь узнать мне довелось, о чем в романах я читала, все это здесь почти сбылось. Ах, милый мой Бонифас, я с нетерпением жду вас, как сладко мечтать у окна. Я влюблена, как вас я влюблена. Он очень ловок, очень строен, красив и в профиле анфас. Короче, он любви достоин, мой милый славный Бонифас. Всегда он полон вдохновения, ведь он поэт и музыкант. Меня пленил в одно мгновение его чарующий талант. Ах, милый мой Бонифас, я с нетерпением жду вас, как сладко мечтать у окна. Я влюблена, как вас я влюблена, я влюблена, мой Бонифас. Ах, тебя люблю. Куды табе ў артысткі з такім кірпатым носам? Падначваў дачку бацька. А маці суцяшала: «Грымёры любы нос паправяць». Наташа памятае сябе з 3 гадоў. Памятае пакой, якое коўдра лежала ў яе на ложку і як спявала і танцавала Яблачак. Гайда ўзгадывала, як у першы раз паехала паступаць у Гнесінку. У 17 гадоў. А аказалася, што бяруць з 18. Як яна тады плакала. Тыдзень ехала, а яе адправілі назад. Каб толькі яны ведалі, каго адпраўляюць. Слухаем песню «Я слышу твои шаги» з фондаў Белтэлерадыёкампаніі. Я слышу твои шаги, сердце близкого слышу стук. Это будто бы вечный гимн любви единству рук. Нам улицу надо длинней окружила, чтоб шар земной и шаги словно буквы на ней пишут книгу про нас с тобой, череда бесконечной. Гатаваць я не ўмею і не буду. Затое буду табе добрым таварышам. Так заявіла Наталя Гайда свайму будучаму мужу Юрыю Байстрыкаву. Іх раман закруціўся на другім курсе кансерваторыі. Пазней Юрый прызнаўся, што даўно назіраў за гарэзлівай студэнткай. Гайда не паверыла, а ён сказаў: « На кожны тур ты прыходзіла ў чорнай сукеначцы, у чорных чаравіках без абцасаў, сама вся чорная, загарэлая, адныя зубы блішчаць. А вы можаце ў гэтым пераканацца. Неўтаймаваная Пепіта з аперэты Дунаеўскага «Вольны ветер». Чертова дюжина детишек растила дома матушка моя. Ровно шесть девчонок, ровно шесть мальчишек и один чертенок — это я. Помню, я слышала с пеленок, говорила вся моя родня. Это не ребенок, это дьяволенок, про чертенка, то есть про меня. Да, я всегда была Пепита дьявола, Пепита дьявола, а дьяволы не любят унывать. Пиши, Пепита, ну не спи, ты стыдно спать. Да, я всегда была Пепита дьявола, Пепита дьявола, я дьяволом всегда была, а дьяволом на всё плевать. С молоду бывало, все голосят, 12 голосов. Я одна плясала, песни напевала, подтянув потуже поясок. Если бывает тяжело мне, не тоскую я и слез не лью. Ножкой притопну и в ладоши хлопну, и опять назло судьбе пою. Да, я всегда была Пепита дьявола, Пепита дьявола, а дьяволы не любят унывать. Пиши, Пепита, ну не спи, ты стыдно спать. Да, я всегда была Пепита дьявола, Пепита дьявола, я дьяволом всегда была, а дьяволом на всё У Вялікі тэатр Беларусі мяне ўзялі як ката ў торбе, нягледзячы, жартуе Наталя Гайда. Так і было. Муж прайшоў Вялікі тэатр па конкурсе, а ў яе лёгкім сапрана беларускі оперны не меў патрэбы. Таму, калі артысты прапанавалі перайсці ў тэатр музкамедыі, яна без шкадавання пакінула сцэну. Аперэту Гайда не проста любіла, яна ёй жыла. Яе безмежнаму тэмпераменту мала было толькі спяваць на сцэне. Ёй хацелася і гаварыць, і танцаваць, рухацца, заварожваць, круціцца, закручваючы вакол сябе ўвесь свет. Яшчэ наперадзе гастролі, пастаноўкі, усесаюзная вядомасць. Калі купляючы квіток, гледачы будуць пытацца: а Гайда грае? Пакуль жа галоўная роля прыгожай, гордай, бліскучай Марыцы ў аднайменнай аперэце Кальмана. Слышу скрипот пение и цимбал призывный звук. Сердце вновь полно волнения, сладких и тревожных мук. Друзья, Неяк прыйшла Наталя Гайда на рэпетыцыю. Яна спявала мюзеты ў «Багеме». Напружана выслухала ўказанні рэжысёра. Вось тут стаяць госці, тут навес над кавярняй, тут стол. А на спинку кресла ускочыць можете? Гайда сказала: «Магу». І тут так аж заскочыла. Практычна ўсё, што яна рабіла і прапаноўвала, рэжысёры пакідалі ў спектаклях. А мы слухаем арыю Джудзіты з аднайменнай аперэты Франца Легара. Не знаю, в чем секрет, но все мне так и смотрят вслед. За мною на балу следят и ловят каждый взгляд, и о любви твердят. Не знаю, в чем тут суть, но стоит на людей взглянуть, как все грустят по мне и при луне вздыхают, как в волшебном сне. Но лишь польется песнь моя и зазвенит мой смех. Я вижу, чем пленяю я, чем я мила для всех. Алым блеском на небе горя, мне на щеки ложится заря. Закружил меня в радостной пляске южный ветер, полный ласки. Аромат свой дарят мне леса, в черных косах сверкает роса. Песня льется, как щебет ручья. И я знаю, в чем сила моя. Но день уходит прочь, и звезды зажигают ночь. И в залах я танцую вновь, во мне, как пламя, кровь, ведь я цыганки дочь. Той, что сердца людей пленяла красотой своей. Никто вздохнуть не смел, когда ее волшебный тамбурин звенел. Во мне душа цыганки той пылает, как костер. Сильная той же красотой, дитя лесов и гор. Алым блеском на небе горя, мне на щеки ложится заря. Закружил меня в радостной пляске южный ветер, полный ласки. Аромат свой дарят мне леса, в черных косах сверкает роса. Песня льется, как щебет ручья. И я знаю, в чем сила моя. Аромат свой дарят мне леса, в черных косах сверкает роса. Песня льется, как щебет ручья. И я знаю, в чем сила. «Я зацяты мясаед», горда прызнаецца Наталля Гайда. Калі яны з мужам перабраліся ў Мінск, належна ацанілі асартымент мясцовых кулінарый. Вы толькі уявіце: адбіўныя, антрыкоты, эскалопы, гародніны. Бяры і гатуй. Што з зайздросным клопатам і цярплівасцю і рабіў муж спявачкі. Наталі шкада было марнаваць час. Стаіш, штосьці рэжаш, рэжаш, а праз 5 хвілін всё з'елі. Нават жыць не хацелася, калі на кухню заходзіла. І насколькі Гайда не любіла гатаваць, настолькі любіла смачна паесці. А яшчэ адна мілая слабасць артысткі: яна абажае пакакетнічаць. О, вы гэта зараз самі ацэніце. Месца прымадоны не ля пліты, а на паркеце бальных залаў. Ночь, ночь, не хочется мне спать, я не усну, кружится голова. Спать, спать, не хочется мне спать, мое сердце радости полно. Я танцевать хочу, я танцевать хочу до самого утра. Как будто два крыла природа мне дала, пришла моя пора. Не знаю я, что вдруг со мною стало. Тревоги все умчались прочь. Когда он здесь со мной, и мир цветет весной, я танцевать могу всю ночь. Не знаю я, что вдруг со мною стало. Тревоги все умчались прочь. Когда он здесь со мной, и мир цветет весной, я танцевать могу всю. На сцэне мне проста неабходна адчуваць сябе прымадонай. Калі я сама не буду верыць у сваіх гераінь, які ж глядач ім паверыць, кажа Наталія Гайда. А вось строіць сябе зорку ў жыцці яна лічыць смешным і нават не зусім прыстойным. Прымадона па-за сцэнай, паводле Гайды, гэта капрызная, фальшывая, шалапутная, легкадумная асоба, якая думае толькі пра сябе і свае жаданні. А вось пазмагацца за ролю — годная справа. Баец Наталлі Віктараўне радасна ўздымае меч, калі на адну ролю прызначаюцца дзве ці тры прэтэндэнткі. Стаць самай лепшай — гэта вышэйшы пілатаж. За гэта варта ваяваць. О, счастье, не ищи ты в высоте небесной, оно перед тобой блестит красой чудесной. И славы почет нам дать не могут счастье. Наталля Гайда часта бывае незадаволена сабой. Чаму? Не ўмее стрымлівацца. Эмацыйная, выбухная, ледзь што пачынае сапці і дыміць. Але пагадзіцеся, менавіта за гэтую нястрымнасць, дзёрзкасць, палкасць і прагу жыцця мы яе і любім. Давайте пераканаемся ў гэтым разам. Зробім глыток свежага паветра. Паглядзім на Гайду ў аперэце Уладзіміра Кандрусевіча «Шклянка вады». Я женщина, запомните, мой друг, я рождена любить и быть любимой, но для меня любовь не просто звук, она и власть, и сила, власть и сила, власть и сила. Я женщина, извольте это знать, в моих руках судьбы тугие нити и то, что нужно мне, сумею взять, сумею власть и силу, власть и силу, власть и силу. Отобрать. Ёсць людзі, якія ідуць насустрач сваёй мары насуперак усяму. Наталля Гайда спявае, таму што песня гучыць у яе душы, таму што не можа не спяваць. Я спадзяюся, штосьці ў вас сёння гучала ва ўнісон з яе звонкім, пранізлівым і такім чароўным голасам. Гэта была праграма «Беларусь як песня». Вяртанне з мінулага ў сапраўднасць нашых агульных культурных здабыткаў. Я чакаю вас наступным разам. Убачымся.